Не гэта. Гэта для мяне асалода. Вось, дзівіцеся. Можа, нема страху, што я рукамі так бяру. Ну, хто ведае, што гэта такое. І навошта гэтак рабіць? Кожны тыдзень лётае самалёт і кідае гэту атруту. І навошта? Пытаюся я. Дзікі, не толькі дзікі яе ядуць, але і ласянята маладыя, ды потом гінуць. Вось гэта атрута кідаюць з самалёта. Кожны тыдзень над лесам лётае і кідаюць. Прабачце, але я раблю гэтак. Заўсёды. Нема чаго. А потом гінуць лісы, дзікі, лосі і ўсё жывое. Ну што, бяжым далей. Канешне, сумная навіна гэта, што ўсё кідаюць. Бяжым. Вось вы напішэце. У вас кідаюць у лесе такую атруту. Ці не? А я пабягу далей.